Самое важное и цікавае у рэпартажах наших корэспандэнтаў у эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас! Маштабны парад і канцэрт рэквіем святкавання Дня перамогі абмеркавалі на пасяджэнні абласнога аргкамітэта. Гарады-героі, гарады герояў. Віцебск першым сустрэў патрыятычны аўтапрабег, арганізаваны Маскоўскай гарадской думай. Салдаты перамогі, вядучы фотакарэспандэнт беларускага тэлеграфнага агенцтва Аляксандр Хітроў прэзентаваў фотавыставу, прысвечаную 80-годдзю вялікай перамогі. Алея памяці. Дрэвы з 12 краін, жыхары якіх змагаліся з нямецка-фашысцкімі захопнікамі ў гады Вялікай Адчыннай вайны, высадзілі ў Віцебскім батанічным садзе. Тут заклалі памятную алею да 80-годдзя Вялікай перамогі. Міжнародны праект рэалізавалі кіраўніцтва і навучэнцы Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава сумесна з абласным аддзяленнем партыі «Белая Русь». Удзел у святочнай акцыі прыняў старшыня Віцебскага аблвыканкама Аляксандр Суботін, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў і арганізацый, гарадскіх прадпрыемстваў, прадстаўнікі дыпламатычных місій Таджикістана і Казахстана. Усяго удзельнікі праекта высадзілі больш за 20 дрэў, адаптаваных да беларускага клімату. Очень важно транслировать сегодня всему миру, что нам нечего делить. У нас единая победа, и у нас одна цель. Цель – сохранить мир во всем мире. Для того, чтобы было продолжение, для того, чтобы была жизнь. Поэтому, когда мы разослали приглашение посольствам стран СНГ, посольствам Китайской Народной Республики, Индии, как основателям ШОС, БРИКС, где сегодня является полноправным членом наша страна, практически все откликнулись, и это очень радует. 1 300 000 воинов-казахстанцев сражались в годы Великой Отечественной войны. 500 воинов было награждено званием Героя Советского Союза. 84 из них были удостоены высокого звания, те, которые сражались здесь за освобождение Беларуси. Поэтому, конечно, для нас большая честь находиться сегодня здесь. Здесь вспомнить это память о наших всех тех воинах, естественно, и казахстанцах, и всех тех, кто когда-то бок о бок 80 лет назад добывали эту победу. Еще один кирпичик в стену нашей памяти, которая все прочнее, выше и надежнее становится. И лишнее подтверждение, что жизнь идет вперед, растут деревья, остается память. И здесь будут не только приходить вспоминать о победе, только исходя из названия, но и будут обучаться ботанике на факультете на примере растений с разных уголков мира. Алея памяці – гэта сімвал удзячнасці ўсім, хто ў гады Вялікай Адчыннай вайны змагаўся з нямецка-фашысцкімі захопнікамі. І напамін для будучых пакаленняў пра гераізм і мужнасць нашых продкаў. Для ўсіх удзельнікаў праекта ў Віцебскім батанічным садзе арганізавалі святочны канцэрт да 80-годдзя Вялікай перамогі. Раніцай маштабны парад, увечары канцэрт рэквіем каля мемарыяла на плошчы перамогі. Што чакае віцяблян 9 мая абмеркавалі падчас пасяджэння абласнога арганізацыйнага камітэта па падрыхтоўцы да святкавання 80-годдзя Вялікай перамогі. Да юбілейнай даты ў рэгіёне праведзена вялікая работа. Па розных напрамках – добраўпарадкаванне воінскіх пахаванняў, пошукавая дзейнасць, медыцынскае абследаванне ветэранаў і выкананне іх персанальных сацыяльна-бытавых заявак. Культурная программа таксама распачалася. Символичными акциями охоплена уся область. Обширный план, который был сформирован вообще по Витебской области по празднованию, он включает различные мероприятия. Прошлая неделя была насыщена. Замечательное мероприятие на прорыве. То есть тоже в новом формате, сделано очень интересно. И главное, что это запоминается людям. И главное, что в этом участвуют все от мала до велика. Это важно для сохранения нашей исторической памяти.
Акрамя таго, да дня перамогі ўсе ветэраны Вялікай Айчыннай вайны атрымаюць грашовыя выплаты. Матэрыяльную дапамогу таксама акажуць сем'ям загінуўшых герояў, былым малалетнім вязням і працаўнікам тылу. Фінансава будуць падтрыманы звыш 1600 жыхароў Віцебшчыны. Гарады-героі, гарады герояў. Віцебск першым сустрэў патрыятычны аўтапрабег, арганізаваны Маскоўскай гарадской думай напярэдадні юбілею Вялікай перамогі. Героі Савецкага Саюза і Расійскай Федэрацыі падарожнічаюць па ўсіх гарадах саюзнай дзяржавы, адзначаных высокім званнем. Збіраюць зямлю з воінскіх пахаванняў, якую затым перададуць на захоўванне ў крыпту храма ўсіх святых у Мінску. У паўночнай сталіцы Беларусі дэлегацыя зрабіла прыпынак каля мемарыяла на плошчы Перамогі. Месцы сакральным для кожнага жыхара або ураджэнца Витебска. Мое единственное желание было проехать мимо Витебска, потому что все мои родственники со стороны папы, от бабушки, от дедушки уходили на войну именно с Витебской земли. Они были разных профессий военных, специальностей, и в том числе и благодаря им и тем, кто здесь жил, трудился, работал в то время, они защитили нашу родину, и мы сейчас имеем возможность учиться, работать, любить. Победить в той страшной войне можно было только сохранив дружбу, единство всех народов, входивших в состав Советского Союза. И сегодняшнее мероприятие, как никогда, это подчеркивает и очень четко и ясно показывает, что в нашей дружбе, в нашем единстве наша сила, наше благополучие и успех для будущих поколений наших народов. Памятную акцыю падтрымалі і віцебскія байкеры. Пасля ўрачыстай цырымоніі калона матацыклістаў відовішчным прабегам адкрыла новы мотасезон. Віцебскія следчыя далучыліся да міжнароднага аўтапрабегу ў гонар 80-годдзя перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне. У ім прымаюць удзел следчыя Беларусі і Расіі. Работнікі следчага камітэта Віцебскай, Смаленскай і Бранскай абласцей усклалі кветкі да вечнага агню на мемарыяльным комплексе ў гонар савецкіх воінаў-вызваліцеляў, партызан і падпольшчыкаў Віцебшчыны. Ушанавалі памяць герояў. Расійскія следчыя, як і супрацоўнікі праваахоўнага ведамства Беларусі, надаюць вялікую увагу захаванню гістарычнай праўды і ўвекавечванню памяці загінуўшых абаронцаў Айчыны. У планах наладзіць цеснае супрацоўніцтва паміж рэгіёнамі дзвюх краін. Следчых Віцебшчыны запрасілі прыняць удзел у вахце памяці, якая запланавана на жнівень. Но для меня, как и для всех нас, людей моего поколения, всех жителей России, Белоруссии, очень важно участвовать в этих акциях, потому что мой дед Лысов Павел Васильевич являлся участником Великой Отечественной войны, я его помню, он инвалид войны пришел. И вот в дань памяти наших дедов, прадедов, которые добыли для нас победу, естественно, такие мероприятия очень важны. Самое главное еще в этих мероприятиях – это передавать память поколениям. В преддверии 80-летия Победы следователи Беларуси и России в очередной раз объединились, чтобы почтить память победы в Великой Отечественной войне нашего народа, освободившего нашу землю от немецко-фашистских захватчиков. Тесно взаимодействуем с нашими коллегами из России, с нашими соседями из Смоленской области. Я думаю, что эта традиция будет продолжена. Начинаем ее на Витебщине и, конечно же, продолжим Смоленск, Брянск, Псков и другие регионы. Будем развивать это направление дальше. Аўтапрабег працягнуў свой шлях з плошчы Перамогі ў Віцебску. Па маршруце да калоны далучацца следчыя з іншых рэгіёнаў краіны. Удзельнікі акцыі наведаюць мемарыяльны комплекс у Оршы, памятныя мясціны ў Магілёўскай і Гомельскай абласцях. Салдаты перамогі. Вядучы фотакарэспандэнт беларускага тэлеграфнага агенцтва Александр Хітроў прэзентаваў фотавыставу, прысвечаную 80-годдзю перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі майстар партрэтнага здымка прадставіў 32 фотаработы. Імгненні гонару за салдат-пераможцаў. Кожная выява – гэта жывая памяць пра гераізм і мужнасць савецкіх салдат, пра іспыты, якія ім давялося перажыць, і радасці мірнага жыцця. Героі фотаздымкаў вярнуліся з вайны да сваіх сем'яў, аднаўлялі зруйнаваныя гарады і сталі прыкладам для будучых пакаленняў. 10 лет назад Союз журналистов России пригласил принять участие в международной фотовыставке
посвященный юбилею. Я очень долго думал, перебрал большую армию фотографий и остановился на одном снимке. Этот снимок Анатолия Федоровича Ковалева вошел в десятку лучших работ международной выставки и был в экспозиции в Центральном доме офицеров в Москве. На этих фотографиях так много эмоций, так много позитива, и именно поэтому они вызывают такое чувство гордости у нас. Но вызывает сознание того, что мы являемся поколением победителей. Невозможно смотреть, вот мы видим с вами эту экспозицию, невозможно смотреть спокойно на эти снимки, невозможно не остановиться перед ними, не остаться безучастным. Потому что в каждом из них история отдельно взятой семьи, в каждом из них история отдельно взятого подвига. Падзякаваць аўтару выставы за творчую працу сабраліся прадстаўнікі ўладаў, грамадскіх арганізацый, кадэты і школьнікі. Фотавыстава «Салдаты перамогі», прысвечаная 80-годдзю перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне, будзе працаваць у Віцебскім абласным краязнаўчым музеі да канца мая. Дрэва памяці – сумесная патрыятычная акцыя Віцебскага абласнога інстытута развіцця адукацыі і радыё Віцебск сабрала прадстаўнікоў грамадскіх арганізацый, педагогаў і школьнікаў з усяго паўночнага рэгіёна. Мерапрыемства прысвяцілі 80-годдзю перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне. Замест лісця на дрэве памяці больш за 100 партрэтаў герояў, якія змагаліся за мірнае неба. Кампазіцыю упрыгожылі таксама 80 журавоў і кветак. Іх удзельнікі патрыятычнай акцыі сваімі рукамі зрабілі падчас майстар-класа. Школьнікі і кадэты падрыхтавалі тэатралізаванае выступленне на тэму Вялікай Айчыннай вайны. Удзячныя нашчадкі шануюць і памятаюць тых, хто аддаў свае жыцці за свабоду і незалежнасць радзімы. Я принесла портрет папы Галушкина Ивана Тимофеевича, ветерана Великой Отечественной войны, инвалида Великой Отечественной войны, который освобождал Пулковские высоты, город Ленинград и Сталинград под командованием Рокоссовского, великого Рокоссовского. И вот эти наши портреты и все наши дела, что мы говорим о наших родных, это и есть правда о войне, истина, настоящая правда о войне. Цель объединения наших усилий в сохранении исторической памяти. Как сказал глава нашего государства, память о победе – это часть национальной идеи белорусов. И сохранить ее, передать последующим поколениям – это наша задача. Мы понимаем, какой ценой далась победа, сколько было вложено в сил в воссоздании мирной жизни после Великой Отечественной войны. Благодаря вот таким подобным инициативам и проводимым акциям люди еще и еще раз прикасаются к прошлому, они сохраняют это прошлое и передают молодому поколению. Сегодня очень много молодых здесь, молодежь и танцует, и поет военные песни. Все вот это сплачивает, объединяет и помогает поколениям передавать нашу память. Завяршылася патрыятычная акцыя святочным канцэртам. Педагогі, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый і школьнікі разам выканалі знаёмую кожнаму песню «Дзень перамогі». Кампазіцыю, якая кранае да глыбіні душы. Гісторыя, сплеценая па нітачках. У горадзе на Дзвіне стварылі эксклюзіўную калекцыю дываноў да 80-годдзя перамогі. Унікальны выставачны праект «Мы гэтай памяці верныя» прэзентавала адно са старэйшых прадпрыемстваў тэкстыльнай галіны краіны. Як віцебскія тэкстыльшчыкі аддалі даніну павагі тым, хто змагаўся за свабоду і незалежнасць, у наступным сюжэце. У руках шывачкі Тацьяны Шчырскай не проста дыван, а сапраўдны сімвал памяці. Па нітачцы ў палатно сплялася цэлая гісторыя. Гісторыя Вялікай Айчыннай вайны. Падзеі таго часу для жанчыны асабістая трагедыя. Таму над тэматычнай калекцыяй працавала з асаблівым хваляваннем. Естественно, мы волновались, потому что это тема священная. У меня вот две бабушки были в Освенциме. Один дедушка воевал, партизанил в Сурожском районе, был партизаном. Один погиб. Вот. Поэтому я с детства это знаю.
Мне все рассказывали об ужасах этой войны. Вялікая айчынная вайна пакінула свой след у гісторыях сем'і ў многіх віцебскіх тэкстыльшчыкаў. У музейнай зале беражліва захоўваюць звесткі пра работнікаў прадпрыемства, якія змагаліся за мирное небо. Когда стали фашисты подходить к Витебску, фабрика была эвакуирована за Алтай, город Бийск. Люди и часть оборудования эвакуировалась туда. После Великой Отечественной войны возвратилось предприятие сюда. К сожалению, на сегодняшний день нет живущих ветеранов и участников войны, но у нас профсоюзной нашей первичной организации состоит на учете 15 человек, узников малолетних концлагерей. Новая калекцыя дываноў даніна павагі подзвігу воінаў-вызваліцеляў. Гэта 25 тэматычных палотнаў з выявамі савецкіх плакатаў і знакавых беларускіх помнікаў Вялікай айчыннай вайны. Усе яны рознага фармату, але расказваюць пра адно – вялікую мужнасць і неверагодную сілу духу савецкага народа. Інна Падрэцкая, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск. З уласцівай творчасці падзяку продкам выказалі супрацоўнікі Цэнтра культуры Віцебск. Да юбілею вялікай перамогі падрыхтавалі выставу фатаграфій сваіх родных людзей, якія змагаліся на франтах Вялікай айчыннай вайны. Кожны партрэт – гэта не толькі асобны лёс, але і асабістая сямейная гісторыя. Таму рыхтавалі фотапраект з асаблівай пяшчотай, адказнасцю і гонарам. У меня папа, ему еще 17 лет не было, он ушел в партизаны. Был в партизанском отряде Дубровского. В конце войны его призвали в действующую армию. При выбивании лесных братьев при Балтике он был тяжело ранен. Ему в госпитале в Каунасе отняли руку. Самое главное, чтобы наша молодежь помнила этот подвиг своих дедов и прадедов, близких и неблизких людей, и чтобы мы из поколения в поколение это передавали. Нам бы хотелось и сотрудниками, специалистами, и участниками творческих коллективов Центру культуры тоже приложить свою такую вот частичку памяти к этому большому празднику, 80-летию Победы. Выстава «Яны перамаглі, мы захаваем» будзе працаваць у канцэртнай зале Віцебск да 15 мая. На працягу гэтага часу экспазіцыю плануюць абнаўляць. Пазнаёміцца з натхняючымі гісторыямі нашых землякоў зможа любы жадаючы. Уваход на выставу свабодны. Працягваем выпуск. Дзень друку і дзень работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі адзначаюць у Беларусі на гэтым тыдні. Кіраўніцтва Віцебскай вобласці павіншавала супрацоўнікаў гэтых сфер з прафесійнымі святамі. Сродкі масавай інфармацыі і электроннай сувязі – неад'емная частка сучаснага жыцця. СМІ закліканы фарміраваць канструктыўнае грамадскае меркаванне праз своечасовую і аб'ектыўную падачу матэрыялу, шчыры і ўдумлівы дыялог з аўдыторыяй. Вашу працу адрознівае ўменне прыйсці на дапамогу чалавеку, імкненне да стварэння паўнацэннага іміджу раёна, вобласці і краіны, гаворыцца ў віншавальным лісце. Час патрабуе ад СМІ сучаснага творчага падыходу да асвятлення агульнадзяржаўнай палітыкі, аўтарскай пазіцыі, дакладнасці і глыбокай аналітыкі ў рабоце. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Александр Суботін і кіраўнік дэпутацкага корпусу вобласці Дмітрый Дзямідаў пажадалі работнікам сферы інфармацыі і сувязі моцнага здароўя, шчасця, творчых поспехаў і натхнення. Лепшыя творчыя калектывы горада Новополацка на сцэне Віцебскай абласной філармоніі. Арганізатарам дабрачыннага канцэрта пад назвай «Велікодны дабравест» выступіла Віцебская абласная арганізацыя рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Лейтматыў, наша культурная спадчына і традыцыйныя каштоўнасці – прыярытэты ў агульнай справе пабудовы моцнай суверэннай дзяржавы. Два буйныя грамадскія інстытуты, Беларуская праваслаўная царква і аб'яднанне «Белая Русь» падпісалі дагавор аб супрацоўніцтве. Яго мэта – аб'яднаць намаганні і разам рэалізоўваць ініцыятывы па ўмацаванні традыцыйных каштоўнасцяў, развіцці духоўнасці і выхаванні патрыятызму. Белорусская православная церковь вместе с государством осуществляет системную работу по укреплению духовно-нравственных ценностей, по сохранению наших историко-культурных реликвий, по воспитанию молодежи в патриотизме, в православных ценностях, в тех ценностях, которые уже испокон веков помогают сохраниться белорусам как народу. Новопалачане прадставілі таксама выставу дэкаратыўна-прыкладной творчасці, сумесная работа дзяцей і дарослых, аб'яднаныя велікоднай тэмай, святочныя вясновыя інсталяцыі, зробленыя ў розных тэхніках.
Падчас майскіх выходных ратаўнікі Віцебшчыны ўзмацнілі работу па абследаванні жылля грамадзян. У полі зроку прыватныя дамы і кватэры ў шматпавярхоўках, а таксама дачы ў садовых таварыствах. Асаблівая увага шматдзетным сем'ям, адзінокім пенсіянерам і людзям з інваліднасцю, асобам, якія вядуць асацыяльны лад жыцця. Работнікі МНС нагадваюць правілы пажарнай бяспекі, якія неабходна строга выконваць, каб не трапіць у надзвычайную ситуацию. Особое внимание уделялось состоянию печного отопления в жилищах и хозяйственных постройках граждан, состоянию электрооборудования и электропроводки, наличию и исправности автономных пожарных извещателей. За время проверки жилфонда спасателями выявлено более 500 домовладений, где есть нарушение вышеупомянутых противопожарных требований. С приходом весны работники МЧС напомнили и о запрете выжигания сухой растительности, и осторожности при наведении порядка на своих придомовых территориях. Подобные профилактические мероприятия на территории области продолжатся. Их главная цель – это предупреждение пожаров и сохранение человеческой жизни. С пачатку года у Витебской области назирается рост пожаров и гибели на их людей. Ратаўнікі працягваюць масштабную профилактичную работу с насельніцтвам. Колькі слоў аб спорце. Нафтан перамог, Віцебск пацярпеў паражэнне. У 7-м туры чэмпіянату Беларусі па футболе каманды Віцебскай вобласці правялі выязныя паядынкі. Наваполацкі Нафтан атрымаў сухую вікторыю над Маладзечна 2-0. Гэты поспех узняў каманду з Нафтаграда на 10-й радок у турнірнай табліцы. ФК Віцебск сустракаўся з чэмпіёнам краіны мінскім «Дынама». Віцябляне першымі адкрылі лік у сустрэчы. Гол на свой рахунак запісаў Михаил Башылаў. Пасля перапынку мінчане перагарнулі ход паядынку і ўзялі верх 2-1. Пасля паражэння падапечныя Ігора Слесарчука займаюць 9-е месца ў турнірнай табліцы. Яркія спартыўныя падзеі мінулага тыдня. Першы адкрыты рэспубліканскі турнір па грэка-рымскай барацьбе памяці заслужанага трэнера СССР і БССР Уладзіміра Ізапольскага правялі ў Віцебску. Абласная спартакіяда дзіцяча-юнацкіх спартыўных школ па баскетболе сабрала ў горадзе над Дзвіной 6 каманд. Пераможцы будуць абараняць гонар паўночнага рэгіёна на рэспубліканскай спартакіядзе ДЮСШ. Больш за 120 спартсменаў прынялі ўдзел у адкрытым абласным турніры па грэка-рымскай барацьбе памяці героя Савецкага Саюза Александра Гараўца. Сёння ў 21:15 на тэлеканале «Беларусь-4 Віцебск» глядзіце праграму «Спортинформ». Па інфармацыі Віцебскага гарвыканкама 6 і 8 мая з 20 до 22 гадзін у сувязі з рэпетыцыяй парада перамогі будзе закрыты рух усіх відаў транспарту. Па праспекце Чарняхоўскага на ўчастку ад праспекта Будаўнікоў да плошчы Перамогі. Па вуліцы Леніна на ўчастку ад плошчы Перамогі да перасячэння з праспектам Фрунзе. У гэты час пасажырскі транспарт будзе рухацца па аб'язных маршрутах. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Убачымся ў эфіры. По информации Витебска облгидромета, завтра по области маловоблачно, днем воблачно с прояснениями. Ночью без опадков, днем местами невеликие короткочасовые дожди. Ветер заходний, ночью слабый, днем 4-9, местами порывы до 12 метров за секунду. Ночью на большей части территории заморозки 0-5, днем плюс 10-14. У Витебску ночью маловоблачно, днем воблачно с прояснениями и без истотных опадков. Ветер заходний, ночью слабый, днем 4-9 метров за секунду. Ночью заморозки 0-2, днем 11-13 тепла.